Пошукавыя работы на месцы былога лагера для ваеннапалонных «Рэвір» вядуцца з 2012 года. За гэты час знойдзены астанкі каля 2500 чырвонаармейцаў. Усяго ж, па афіцыйных даных, у «Рэвіры» былі расстраляны і закатаваны каля 15 тысяч савецкіх грамадзян. Сёлета пошукавікі 52-го асобнага спецыялізаванага батальёна Міністэрства абароны вялі раскопкі ў верасні-кастрычніку на тэрыторыі 38-й асобнай дэсантна-штурмавой брыгады. После последних поисковых работ были обнаружены останки 96 бойцов Красной Армии, поэтому наша задача увековечить их память, восстановить те имена, именно бойцов, которые положили свои головы во имя свободы и мирного неба над головой наших жителей нашей страны. Астанкі 94 чырвонаармейцаў былі знойдзены на тэрыторыі былога лагера для ваеннапалонных. Яшчэ двух знайшлі 8 мая актывісты маладзёжнага патрыятычнага цэнтра падчас работ у парку тысячагоддзя Брэста. Это новая страница в истории нашего города. У нас всегда считалось, что оборонялся только военкомат, Брестская крепость, ЖД вокзал. Здесь, в парке тысячелетия, ребята стояли не на жизнь, а на смерть. Во время эксгумации были обнаружены остатки винтовки СВТ-40 у бойцов. И мы сделали такой вывод, что погибли они, скорее всего, в результате отражения уже танковой атаки, потому что черепа были сплющены, раздавлены. Былі знойдзены і два медальёны, але, на жаль, прачытаць імёны і прозвішчы загінуўшых байцоў не ўдалося. А вось імёны і прозвішчы 11 чырвонаармейцаў, якія загінулі ў «Рэвіры», устаноўлены. Хутка іх нанясуць на пліты мемарыяла. Дарэчы, гэтае перапахаванне тут не апошняе. На территории бригады, где располагался и 4-й форт, и был концлагерь, еще находятся в земле люди, которые не перезахоронены со всеми положенными воинскими почестями. И, соответственно, работа будет продолжаться, она будет вестись постоянно, пока мы не предадим земле крайнего нашего солдата. Астанкі чырвонаармейцаў аддалі зямле адпаведна з хрысціянскімі традыцыямі і з усімі воінскімі ўшанаваннямі, ротай ганаровага караула, аркестрам. Да памятнага знака, вялікая рэстаўрацыя якога была зроблена сіламі абласнога аб'яднання прафсаюзаў, ляглі кветкі ад удзячных нашчадкаў. Жалобная цырымонія – даніна павагі воінам, якія аддалі сваё жыццё за мірную будучыню. Між тым, вайна яшчэ не скончылася, бо не скончаны пошук ахвяр «Рэвіра». Людміла Салзана, Дзмітрый Літвінюк, тэлерадыёкампанія «Брэст».